Так, ну вось. Рамка з расплодам, якую мы падставілі з папярэдняга роя. Глядзім, што ўжо ёсць сутачны засеў. Гэта азначае, што сям'я ўключылася ў работу. Вон там бачна яйкі вертыкальныя маленечкія. Все выдатна, матка пачала сеять. Значыцца, што рой уцячы не павінен. Мы смело здымаем вось гэтае прыстасаванне, ганіманаўскую кратку. Матка ўжо нікуды не пабяжыць.